Хвалёны Ісус Христос. Чарговая наша тема. Бяром з вами Евангелие от Матвея, 3 раздел. Шчыра прызнаюся, хацелася мне даволі так неяк рвануть з гэтым тэкстам, хутенька пра Яна Хрысціцеля расказаць, і тут такія нейкія больш яркія эпізоды, каб там у дробязі не ўлазіць, але так не атрымалася абсалютна, можа і добра, магчыма і добра. Таму возьмем вельмі каротенькі урывак, а нашу тэму называюць духоўны скарб пустыні. І возьмем усяго толькі 3 раздзел, вершы 1-3. У тыя дні з'явіўся Ян Хрысціцель, які навучаў у юдэйскай пустыні і казаў: «Кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Гэта пра яго сказаў прарок Ісая. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, простымі рабіце сцежкі яму». Возьмем яшчэ 4 верш трошку далей. «Сам жа Ян меў адзенне з вярблюджай воўны і скураны пояс на сцёгнах сваіх, а ежай яму была саранча ды дзікі мёд». Да 4 верша і гэтым скончым. Пра што з вами хачу паразважаць, і так трошку замнога гэта тэксту выйшла, таму што, ў прынцыпе, хачу затрымацца толькі на вобразе пустыні. Першы верш: «У тыя дні з'явіўся Ян Хрысціцель, які навучаў у юдэйскай пустыні». У тыя дні маецца на ўвазе, часам тут нейкія спрэчкі былі сярод багасловаў, таму што другі раздзел Матвея сканчваецца дзяцінствам Пана Езуса, а 3 раздзел нібыта працягвае гэтую тэматыку ў тыя дні, а пасля аказваецца, што ўвогуле это зусім іншы перыяд. І, канешне, тут пытанняў, сумніваў ніякіх няма. Здзіўляюся, што ўвогуле нейкія тут дыспуты яшчэ былі, што тыя дні не адносяцца да дзяцінства Хрыста, вось гэтыя словы. У тыя дні гэта ўжо Христос тут дарослы, паслуга Яна Хрысціцеля дарослага чалавека, то есть это нічого супольнага з дзяцінствам не мае. А граматычная форма Матвей вот так вот ужыў. І вобраз юдэйскай пустыні. Канешне, нам адразу уяўляецца нейкая пустыня на кшталт Сахары, якую мы часта бачылі. Юдэйская пустыня знаходзілася на захад ад Мёртвага мора, і, напэўна, было б неправільна яе параўноўваць да пяскоў Сахары, таму што там былі пасяленні. Канешне, там не былі гарады, это былі дробныя пасяленні, але это не так, што свістаў пясок і поўзалі змеі. Пустыня была суровая, з таго, што апісваюць яе, але там былі людзі. І між іншым ёсць такое меркаванне, што Ян Хрысціцель не знаходзіўся на адным месцы, што ён, магчыма, вандраваў. Да яго прыходзілі людзі, але магчыма, што ён хадзіў паміж, між іншым, сярод гэтых дробных пасяленняў такіх, которые там былі. І вось гэты вобраз пустыні юдэйскай, на которой паслугоўвае Ян Хрысціцель, з аднаго боку ён мае практычнае значэнне. Першае, так я это называю, у чым практычнае значэнне пустыні. Яна спрыяла ўвогуле гэтае месца, дзе пачынае сваю дзейнасць Ян Хрысціцель. Чаму ён выбраў? Некаторыя звяртаюць увагу, што многія прарокі, яны ішлі ў гарады. Трэба было людзям прапаведваць, сур'ёзная тэма гаварыць. Ян Хрысціцель не ідзе ў горад. Ён знаходзіцца на пустыні. У нейкім сэнсе это трошку выняткава, як для паслугі прарока. І вось гэтая паслуга на юдэйскай пустыні, она мае практычнае значэнне. То есть это першы пункт. Для чаго? Чаму ён паслугоўвае на юдэйскай пустыні? Для таго, каб людзі маглі адарвацца ад клопатаў і засяродзіцца на важным і на галоўным. Вось 2 важных слова. Адарвацца і засяродзіцца на тым, што галоўнае. Мы у нашым досведзе хрысціянскім, у всякім разе я ўжо праз гэта шмат праходзіў, бачыў, як гэта практыкуецца, гэтыя пробы такія.
мы прабуем скарыстацца з духоўнага дару пустыні даволі такі павярхоўна і сімвалічна, але ўсё-такі прабуем. Колькі я год займаўся школай новай евангелізацыі, некаторыя з вас, напэўна, удзельнічалі ў гэтым. У нас былі, скажем так, элементы пустыні такія розныя падчас рэкалекцыі школы евангелізацыі. Вядомы быў дзень пустыні, калі амаль што цэлы дзень прысвячаўся таму, каб людзі у адзіноце самастойна недзе там хадзілі. Бралі з сабой нейкі хлеб, ваду і проста ці па пустынных месцах, ці па вулачках, ці па горадзе, дзе менш людзей, самастойна у цішыні праводзілі гэты час. Это быў дзень пустыні. Часам такую духоўную атрыбутыку пустыні мы так штучна трошку ствараем. Напрыклад, на рэкалекцыях для моладзі, і мы гэта рабілі на школе евангелізацыі, ці на оазісе таксама рабілі, але часта і шмат хто гэта практыкуе. У школьнікаў забіраюць тэлефоны, каб яны адчулі хоць трошку такую адарванасць ад гэтага віру, гэтага свету, гэтага шалёнага віру. І многія цяжка это перажываюць. І не толькі школьнікі, і дарослыя цяжка это перажываюць, тэлефонам забраць. Это такая нейкая проба стварыць такую трошку штучную пустыню. Пасля, напрыклад, увогуле выезда на рэкалекцыі. Это каштоўная рэч, выехаць на рэкалекцыі. Я нават калі праз інтэрнэт, каштоўная ў сэнсе вартасная. Я нават калі праз інтэрнэт раблю нейкія рэкалекцыі, ці той самы YouTube, запісы, канферэнцыі, то ўсё адно я разумею, што гэта не да канца тое самае, што на рэкалекцыях. Свае плюсы-мінусы. Чаму? Таму што ты вырываешся, ты некуды едзеш, ты пакідаеш свае абавязкі, ты пакідаеш людзей, клопаты. Многія людзі кажуць, што наіўна думаюць, што мы не поедем на рэкалекцыі, а просто паслухаем дома, помолимся и так далее. И это не атрымоўваецца, потому что дома это свои клопаты. Роля пустыні, між іншым, адарвацца, адарвацца. І таму гэтыя хаця бы 2-3 дні рэкалекцыі, дзе ты адрываешься ад свайго дома, ад сваіх абавязкаў, едзеш у іншы горад, хаця бы на 3 дні, хаця бы на 2. Гэта ўжо мае нейкую вартасць гэтага духоўнага вопыту пустыні, назовем это так. І такіх практыкаў троху ёсць, хаця бы нейкая гадзіна ці 2 гадзіны над арацыяй, дзе людзям часта прапаноўваецца, што нават пакіньце вашыя малітоўнікі, пакіньце вашыя ружанцы, пакіньце вашыя яшчэ нейкія практыкі малітвы. Просто ў цішыні пасядзіце каля Езуса, у цішыні гадзіну правядзіце. Для многіх гэта складана. Бо яны сутыкаюцца з духоўным досведам пустыні і не маюць этого вопыту. Мы загаварыць надо Бога малітвамі, адчытаць, адмовіць і так далее. А цішыні, і ты не ведаеш, што з сабой зрабіць. Таму нават гадзіна адарацыі, яна ў прынцыпе з'яўляецца такім нейкім вопытам такой пустыні духоўнай, скажем гэта так. Але усе гэтыя пробы, которые я бачу, альбо которые мы практыкуем у касцёле падчас розных рэкалекцый, назовем гэта ўсяго толькі пробы. Так бы гэта сказаў. І нешта яны, напэўна, даюць. Нешта даюць. Але ўсё-такі з цягам часу я разумею, што не шмат. Таму што такі досвед пустыні духоўны, яго дае Господь. Гэта Ён кліча на пустыню, гэта Ён выводзіць, і Ён часта стварае нам такія умовы, это важна, калі мы трапляем, назовем это ў кавычках, на гэтую пустыню. Гэта самае каштоўнае. Не калі ты стварыў для сябе штучныя умовы, гэта таксама мае вартасць, але самае каштоўнае это тады, калі Бог стварае для нас такія умовы. Я асабіста колькі стараюся ўзгадаць, колькі я перажываў гэтую такую сваю асабістую пустыню, такую вартасную. Это былі розныя эпізоды майго жыцця, калі просто Бог мяне браў і вырываў. Это не тое, што я дадумаўся, просто інакш не скажаш, просто Бог браў, вырываў, садзіў у нейкае месца, і мне нічого не ставалася, як просто прабаваць адаптавацца да гэтай пустыні.
Но самы каштоўны для мяне вопыт пустыні гэта быў час ковіду. Прызнаюся шчыра, калі ты просто праз тое, што мы прайшлі, мы былі вырваныя з нашага жыцця многія. Таксама я як святар быў вырваны. Ўсе тэмы рэкалекцыі, служэння, то ўсё скончылася, моя паслуга ў турме скончылася, ніхто не едзе, нікуды не выязджаеш, такі самыя суровыя гэтыя часы ковіду. І ты далей жывеш, і менавіта ў гэты перыяд я па міласці Божай напісаў кнігу «Памілаваныя». Канешне, я веру, што з натхнення Божага, але я нават не уяўляю, як бы я мог без гэтых умоваў ковіда, як бы я мог арганізавацца, ведаючы сябе, мне нават это цяжка ўявіць. Таму для мяне это трагічны момант гэта ковіду, пандэміі, ён аказаўся благаслаўлёны, бо это была моя такая асабістая пустыня. Ці, напрыклад, часам розныя хваробы, которые мяне сустракалі. Канешне, хвароба хваробе розніца, але такія больш сур'ёзныя. Не так, што ты захварэў і ўсё адно ўсе свае абавязкі цянеш, як можаш, ледзь жывы, але цянеш. Але не, такія хваробы, калі цянуць варыянтаў проста няма, і ў цябе ўжо ніхто не пытаецца, і ты ўжо нават не разважаеш пра гэта, проста факт. Людзі расчараваныя, ты расчараваны, ўсё проста факт, ты ляжыш. І, канешне, хваробы розныя, там часам і баліць усё, і ты думаць не можаш, і так далей, але паціхоньку там неяк да сябе даходзіш. І такія больш сур'ёзныя хваробы, калі я вымушаны быў ізалявацца альбо ў сваёй кватэры, альбо часам нават у шпіталі, яны часта аказваліся часам благаслаўлёным. Таму што я альбо пачынаў нешта чытаць, альбо болей маліцца, альбо больш думаць, нейкія канферэнцыі слухаць, нешта шукаць, у нечым разбірацца, па меры таго, як здароўе мне гэта дазваляла. І сколькі я ўспамінаю такія часы хваробы ізаляцыі, у меншай, большай ступені яны мелі свае плёны. І так нават по-другому цяжка сказаць, цяжка назваць это по-другому, як все адно, як Бог цябе вырывае, вырваць з асяроддзя, каб пасадзіць цябе на тыдзень, на два, просто сядзі, не рыпайся. Сядзі, не рыпайся, займіся нечым іншым. Больш важнейшым, чым табе здаецца. Неяк так, да. Каштоўнымі для мяне днямі пустыні, напэўна, з'яўляюцца такія асабістыя рэкалекцыі, гэта не дзень, не два, не тры, калі я выязджаў на тыдзень. І найчасцей, калі гэта ніхто не вёў, то есть я не слухаў канферэнцыі, не было іншых людзей, просто я адзін выбіраў нейкае месца, сам сабе рыхтаваў, што рыхтаваў, арганізоўваў свой час. І да, такі час пустыні, на который я сам выхадзіў. Канешне, адключаючы тэлефон, ізалюючыся, прымаючы гэтае рашэнне, гэта было каштоўна. Такія тыдневыя рэкалекцыі, не трохдзённыя. У нейкім сэнсе, чацвёрты прыклад такой майго досведу пустыні, ёсць моя паслуга зараз у Росіцы. З аднаго па-рознаму я на это гляжу, і з аднаго боку гэта і пустыня, і не, таму што паслугаў у мяне ўсё адно шмат, і некалі мне чалавек адзін сказаў: «Отец, не абольшайтесь, вы не на пустыні». Доля праўды ў гэтым ёсць, таму што паслугаў шмат, часам людзі прыязджаюць, нехта там часам тэлефануе, шмат на тэлефоне, часта я выязджаю. Гэта праўда. І тым не менш, Росіца ёсць такім месцам, дзе ты адарваны ад такіх звычайных абавязкаў, которые былі ў мяне ў іншай парафіі, у гарадах і так далей. Усё-такі, як ты не круці, это другое месца. І таму усё-такі нейкай пустыні Росіца для мяне ёсць. У гэтым такім сэнсе благаслаўлёным, такім плённым, духоўным сэнсе. І нават тое, што я там нейкія ролікі на YouTube стаў закідваць і думаць, там апрацоўваць, нешта запісваць, гэта не было магчыма ні ў якім другім месцы. У Росіцы гэта сталася магчыма. І часам, калі я чую, што людзі, добрай волі, канешне, без там злой думкі ніякай, люди часам кажуць: «Отец, што вы там у Росіцы робіце? Надо, каб вы там недзе былі, дзе людзі, дзе Мінск» і так далей. З павагай стаўлюся да такіх рэплік, прымаю іх як нейкі камплімент, але не згаджаюся.
Таму што сам разумею, што там, дзе ёсць людзі, дзе начнецца такая зусім іншая паслуга, такая вось як у многіх парафіях святарская, там цяжка будзе напітвацца самому. Это будзе паслуга ўвесь час такая вот для людзей, да? А для мяне там, дзе ты сам не пітаешся, няма чаго несці людзям. Такі мой вопыт. Інакш кажучы, калі ты не маеш хлеба, якім сам кормішся, ты не накорміш нікога іншага. Таму вот эта вот ілюзія, што ісці туды, дзе много людзей, бо там тое-сёе такі, да, такая чалавечая ілюзія. Калі Бог прызаве, то прызаве, але цаню гэты вось вопыт пустыні, который Господь дае цяпер, можа, на ўсё маё жыццё, не ведаю. Вось. Это мой вопыт пустыні. Але што важна у гэтым усім, пустыня, духоўны яе вопыт, не толькі каб адарвацца, пакуль што я толькі ў гэтым кантэксце разважаю, адарвацца ад бегатні, ад клопатаў, ад тэлефона, ад тэлевізара, ад абавязкаў, таго-сяго. Пустыня, яна не толькі для таго, каб адарвацца, але таксама для таго, каб засяродзіцца на тым, што важнае. Таму што многія людзі, перажываючы ў большай ці меншай ступені хаця бы штучна вось гэтыя створаныя асяродкі пустыні, напрыклад, калі на рэкалекцыях там моладзі забіралі тыя самыя тэлефоны, але што з таго, што забралі тэлефоны, калі яны не ведаюць, што цяпер з сабой зрабіць? Калі яны ходзяць, слыняюцца і цямнее туча, да, бо яны не ведаюць, чым заняцца. Калі б у іх быў вопыт узяць Слово Божие чытаць, там, гаварыць пра справы духоўныя, пабыць аднаму, пабыць на адарацыі, вот это тут момант, што ты адрываешся ад тэлефона дзеля нечага важнага. А калі гэта толькі адарвацца, вырваць чалавека з гарадскога асяроддзя і кінуць у пустыню, да, ён там гібець будзе. Таму што ён не будзе ведаць, дзеля чаго гэта. Таму я асабліва падкрэсліваю, што такая духоўная вартасць пустыні, але яна такая даволі практычная, нават фізічная. Для чаго трэба пустыня? Для таго, каб чалавек мог адарвацца ад сваіх прывязнасцяў, клопатаў, бегатні і засяродзіцца на тым, што важнае. І ў прынцыпе, на юдэйскай пустыні это адбывалася. Таму без вялікай яшчэ містыкі, але пустыня ёсць месцам практычным, дзе будзе плённым служэнне Яна Хрысціцеля. Таму што людзі адрываліся ад сваіх дамоў, абавязкаў, клопатаў, выходзілі ў іншае асяроддзе, на пустыню, дзеля таго, каб слухаць Яна Хрысціцеля. Яны дзеля таго, каб думаць пра свае грахі, бо ён прызываў на пакаянне, дзеля таго, каб вызнаваць свае грахі. То есть яны не проста адрываліся, у іх знаходзілася мэта, навошта яны гэта робяць. І гэтыя два элементы абсалютна неабходныя. Яшчэ адзін элемент, пакуль што мы разважаем практычнае значэнне пустыні, адарвацца і засяродзіцца на важным, адарвацца ад клопатаў і засяродзіцца на важным. Это быў першая такая практычная рыса пустыні. Другая практычная рыса у тым, што Ян на пустыні, Ян Хрысціцель, хаця б часткова мог пазбегнуць, скажем так, некамфортных групаў людзей. Я это называю, это розныя будуць людзі, пазбегнуць папсы, людзей павярхоўных духоўна. Ян Хрысціцель, мякка кажучы, не павярхоўна духоўна. Я думаю, наўрад ці на пустыню ішлі тыя, хто кажа, найважнейшае Богу мець у сэрцы, такая павярхоўна-стандартная, як у нас. То есть і ад гэтых людзей Ян, у прынцыпе, ён сам адрываецца, да? То есть яны не пойдуць ужо за ім у такое месца. Ён, напэўна, адрываецца ад тых, хто пастаянна бурчыць і крытыкуе. Да, напэўна, будзе адрывацца. Канешне, нехта там з'явіцца, і фарысеі тыя самыя прыйдуць, але гэта не пастаянныя яго слухачы. І то есть ён адрываецца ў нейкім сэнсе, каб таксама каб вакол яго сабраліся людзі тыя, каму гэта трэба. Чамусьці мне зараз прыходзіць параўнанне вельмі класнае, мне оно вельмі падабаецца, калі Давід згубіў
сваё царства, і трон яго заняў ягоны сын, такі вераломны Абсалом, і Давід павінен быў уцячы, ён вандруе па пустынных месцах, і да яго прыляпляюцца людзі абяздоленыя, пакрыўджаныя, і гэта ягоныя убогія, которые ствараюць ягоную армію, назовем это так. Інакш кажучы, вакол Давіда збіраюцца тыя людзі, которые павінны вакол яго сабрацца. І нешта падобнае адбываецца з Яном Хрысцітелем. То есть праз тое, што ён ідзе на пустыню, ён аддзяляецца ад непатрэбнай лішняй аўдыторыі, ад гэтых мас павярхоўнасці, крытыканства, асуджэння, выпадковых натоўпаў, нават цяпер, я думаю, мой побыт у Росіцы, у такім даволі месцы пустынным, паверце, намного менш тут людзей, которые будут задавать пытания, скажите, а куда свечечку уторкнуть, куда ее поставить. Намного меньше тут таких людей. Увогуле нема тых людей, которые могут прийти и сказать, а у вас нема польских курсов польской мовы, бо надо карту поляка зробить. Увогуле таких людей нема. Ну, а знаете, такие калі сустракаешься с такими историями и міжволі думаешь, мне этим надо заниматься, это моя роль, чего они ко мне лезут, это моя роль как святара, моя послуга. А таких людей выпадковых океан на самой справе, И Ян Хрысцітель праз пустыню, ён, от таких историй адышоў. Это образ пустыни юдейской, и конкретно Яна Хрысцітеля. И теперь такі другі элемент увогуле пра духоўнае значэнне пустыні. Ужо такі трошку глыбейшая сімволіка, назваў бы ў нейкім сэнсе нават містыка пустыні. Но перш за ўсё звяртаем увагу, дзе у нас узнікае кантэкст пустыні. Гэта вандроўка ізраільскага народу, выхад з Егіпта, адназначна, гэтая гісторыя, якая пакіне агромны след на ўсім Ветхім Завеце, будзе вобразам для прарокаў, для Новага Завета таксама. То есть это тэматыка выхаду. І адно з самых сур'ёзных пытанняў, якое трэба задаць увогуле да гэтай тэмы вандроўкі ізраільскага народа праз пустыню, гэта як яны маглі 40 гадоў там хадзіць. Колькі б даследчыкаў не выдвигала розныя версіі, якімі шляхамі яны хадзілі, альбо там, альбо сям, нават у гэта не ўлажу. Усе згодзяцца з адным, што дзе б яны не хадзілі, 40 гадоў это многавата. За 40 гадоў тут ужо, мусіць, зямны шар можна было пабляцець. 40 гадоў гэта малавата. Многавата, прабачце, гэта многавата. И, по чалавечым меркам, И оказывается, что пустыня для израильского народа это не просто была вандроўка з Егіпта ў нейкую лепшую зямлю, не просто пераход з пункту А ў пункт Б. Гэта быў духоўны шлях. І менавіта таму яны так доўга, по-другому не магу сказаць, таўкліся. Ці на тым самым месцы, ці недзе ў ваколіцах, таму што гэта была школа, праз которую Бог хацеў з імі нешта зрабіць. Адзін з багасловаў некалі пачуў такую тэзу, вельмі класная. Ён сказаў, што выходзячы з Егіпта, выхадзіў натоўп неацёсаных людзей. Это не быў Ізраіль. Это была шобла. Усіх недовольных фараонам альбо авантюрыстаў, которых нешта дастала, яны хацелі паспрабаваць нечага іншага. И только на пустыне яны становятся народом Божьим, народом выбранным. И простое, что Бог дае закон на пустыне, заключая з ім союз, объявляется этому народу, але увогуле праз этот увесь час выхавання. Это была школа Бога, которая трывала не 11 классов, а 40 годов. И что показала пустыня израильскому народу? Пустыня показала перш за ўсё грахи. Один з грахоў, такі яркі, гэта тое, што ім хочацца вярнуцца ў старое. Ён праяўляецца ў тым, што яны пачынаюць казаць Маісею, навошта ты нас сюды вывеў, тут няма чаго есці, а мы там у Егіпце мелі
часнок ці цыбулю ці яшчэ нешта. Абажаю гэты тэкст, таму што не люблю цыбулю. Яны гатовыя вярнуцца ў Егіпет, таму што там іхны часнок і цыбуля. Просто кошмар. Вот. І это цікавы вобраз, да? Это вобраз таго, як яны, ідучы за надзеяй, за нечым жывым, новым, яны тут жа хочуць вярнуцца ў старое. Гэта вобраз грахоўнага чалавека, который бачыць нешта светлае, добрае, але мае вопыт сваіх грахоў, і яны цянуць. Яму хочацца вярнуцца, як свіня, назад у сваё балото, у сваё карыта, бо там ёсць вопыт, ён ведае, як там ёсць. Вот. І ў нейкім сэнсе вось гэтае жаданне вярнуцца таксама праявілася тады, калі Маісей пайшоў размаўляць з Богам на гары Сінай. Не паспеў ён толькі адлучыцца, яго няма, тут жа прапанавалі зрабіць цельца і яму пакланяцца. Ну, бо яны ў Егіпце такім штукам навучыліся. Для іх ужо это было вядома, яны ўжо жылі ў гэтым рабстве сярод паганаў, язычнікаў. Тут жа хочацца вярнуцца ў старое, тут жа. Ну, можа, больш пазітыўны вобраз, але пасля ўваскрашэння Хрыста, калі яшчэ апосталы такія разгубленыя, вось я проста ў захапленні ад гэтага тэксту Евангелія ад Яна, калі яны сустракаюцца разам, уже дзякуй Богу, што сустрэліся, што не распаўзліся. Вот. І гэтая фраза Петра: «Іду ловіць рыбу, і ўсе астатнія ідём, і мы з табой». Это не тэма граху, но але это тэма вяртання да старога, таму што Пётр заўсёды гэтым раней займаўся. Як бы 3 гады назад ён яшчэ гэтым займаўся. Ён вяртаецца да таго, што ўмеў рабіць, да чаго прывыкшы. І от пустыня паказвае вот гэтую рысу народа, паказвае нашу рысу, да, што мы у гэтых умовах, вот нам здаецца, мы ўжо другія, мы ўжо там веруючыя, мы ўжо да Бога прыйшлі, на рэкалекцыі ездзілі, мы ўжо пакаяліся, мы ўжо разабраліся ў нечым. І вот трэба мець такі досвед пустыні, который нам пакажа, што мы заўсёды гатовыя вярнуцца назад у нашае балота, ў тое, чым мы былі некалі. Ну і, канешне, трэба чуванне, каб гэтага не адбылося. Вот это першая лекцыя пустыні. Это адзін з грахоў, які паказвае пустыня. І другі, сказаў бы, больш нават сур'ёзны, з которым увесь час Ізраіль сустракаецца на пустыні, гэта грэх наракання. І ён звязаны з недаверам Богу. Нараканне раўно нявера Богу. Нараканне на Маісея, але адначасна, як кажа Бог Маісею: «Ты не перажывай, таму што яны не цябе адкінулі, яны адкінулі мяне». Так Бог успрымае нараканне. Вот. І адзін з такіх тэкстаў, некалі там вельмі мне падабалася, я быў уражаны, Генрі Нувена, у адной з ягоных кніг, ён піша так: нараканне ў сэнсе незадаволенасці, ну да, ў гэтым кантэксце. Незадаволенасць – гэта наш выбар. Гэта адна з самых знішчальных сілаў у нашым жыцці. Незадаволенасць можа стаць спосабам жыцця. Гэта адна з найбольш паралізуючых сілаў у жыцці хрысціянскай супольнасці. Незадавальненне. Вот. Это розныя цытаты Нувена, з розных падабраў іх так проста па сказу. Ну, мяне это ўражвае, таму што я думаю, што так ёсць. Это праўда. Я называю незадаволенасць, вось это нараканне, ропат, як кажа сінодальны пераклад Бібліі, рускі сінодальны пераклад. Я гэтае слово называю так, беларускім словом, это бурчанне. Вот такое вот бу-бу-бу. У касцёле таких людей много. Я думаю, большасць. Которые незадаволеныя. Незадаволеныя ксяндзамі, незадаволеныя веруючымі, незадаволеныя папам, незадаволеныя самім сабой. Шчыра прызнаюся, як цяжка гаварыць з такімі людзьмі. Я вот толькі чую вот это вот бу-бу-бу-бу-бу. Мне вот адразу вот хочется оборваться, схавацца некуды. Я сярод ксяндзоў гэта чую. Я памятаю, як мяне адзін ксёнд запрасіў такую на сустрэчу святароў. Я так адчуваў, што можа не надта мне туды там і хочацца ісці. Ну, але там нейкая нагода была, усіх ведаеш, пасядзець, там даўно не бачыліся.
І от я толькі гэта пачуў, вот это бу-бу-бу, як все цяжка, як все дрэнна, там усё не так, там мы там бедныя, несчастныя, такое вот. Я помню, мы выйшлі, я ему сказаў, знаешь, не запрашай мяне больш на такія сустрэчы, я туды больш ніколі не пайду. Ну, і ён там трошку пакрыўдаваў на мяне, ну, што там нібыта неправільна, там не па-брацкі і так далей, да. Я не адрокся сваіх словаў, я лічу, што ўсё правільна, просто я, ну, бачу в этом катастрофу. Духовную катастрофу, да, это як, не знаю, параўнанні ўсе непрыгожыя прыходзяць. Я гэта часта чуў у турме, калі прыхадзіў. Вот, ну, адно з першых пытанняў, тыдзень жа ж людзей не бачыш, зэкаў, прыходзіш, адно з першых пытанняў, ну, як у вас справы там, да, ну, як дзела, як тыдзень прайшоў, і пачынаецца. Адміністрацыя калоніі такая, а это то, это сё, а зноў шмон быў, а зноў там некага закрылі, а зноў... І вот такое вот всё бу-бу-бу-бу-бу, і адразу пачынаецца. Я помню, злаваўся, я прасіў, я ўжо пасля, ну, часам нават казаў, ну вы ж успакойцеся, ну вы ж мужыкі, нейкія характары, нейкія там нават блатныя там троху былі, там вы ж, ну што это такое, вот это вот бурчанне, хаця яны былі правы. Хотя, конечно, яны рассказывали про факты, это, але ўсё адно вот реакция, вот, ну, гэта хворыя, да. І я ўжо часам нават, як у калоніі, так і знаючы некаторых людзей, я гэтае пытанне не задаю як справы. Некаторым такое пытанне можна задаць, вот, як твае справы, некаторым такое нельга задаць, таму што у выніку пачуеш вось этот ропот, это бурчанне, это незадаволенасць, это сур'ёзны грэх, это бяда ізраільскага народа на пустыні. Хаця добра падумаўшы, ім же было чаго наракаць. Ім сапраўды не было чаго есці, пагроза была, егіпцяне іх шчамілі, там пазабіваць маглі, змеі кусалі, вады не было. Ну, ім было чаго наракаць. Праблемы былі рэальныя. Але духовная реакція павінна была быць другая. Бог вучыў іх верыць. А вось праз вот это вот бу-бу-бу-бу-бу, такая вот незадаволенасць, такое вот, ну, як бы, все одно, як Бога тут нема. Вот что. Вот все одно, як нас вот выпихнули, он кинул, плюнул нас, да, и Бога тут нема. И вот пустыня вот эту вот рэч показывает. Это не то, что вот яны такие благие, а мы такие добрые. Не. Такая рыса ёсць у нас, у кожным з нас. Мы здольныя на такія штукі, і пустыня нам яна пакажа. То есть надо, каб нейкія былі умовы, которые справакуюць і пакажуць на самой справе, што у нас, які дракон у нас дремлет, назовем это так. Ну вот духовная роля пустыни. Значится, она показывает грех. Пустыня вучила верить Богу. Это трошку взаимозвязано, да. Ты в обмежеваных умовах, у тебе беда, і у тебе выходу нема. У тебе выход такі: альбо пачаць наракаць, альбо пачаць яму верыць. Я некалі ў свой час зразумеў, што вера, яна не памнажаецца на пустым месцы. Для таго, каб навучыцца верыць, трэба стаць перад морам, это класны вобраз. Трэба стаць перад морам, а ззаду тебе давіць фараон. І ў цябе няма варыянтаў. У цябе толькі варыянт панікаваць, наракаць, крычаць, альбо пачаць верыць, што Господь не пакінуў. І праходзячы праз такія гісторыі, праходзячы па сухім дне, вот этот класны вобраз, у цябе нараджаецца магчымасць верыць. То есть, калі расце вера, тады, калі мы праходзім праз цяжкія нейкія гісторыі, яна не нараджаецца, яна не памнажаецца тэарэтычна. Я нават некалі зразумеў, што нават праз малітву я не надта магу памножыць сваю веру. Вот некалі быў такі у мяне вопыт, я вот просто стаў там з нейкай цяжкасцю, да, і сам сабе сказаў: ну давай, ну вот зрабі нешта, каб тебе памножылася вера. Я зразумеў, што ў мяне няма такіх рэсурсаў. Я магу адмовіць чарговы ружанец, магу адмовіць вяночак да Божай міласэрнасці, там яшчэ нешта памаліцца, но ў мяне няма рэсурсаў, каб памножыць веру. Таму што вера памнажаецца праз тое, што ты ўжо прайшоў. І аглядваючыся назад, ты бачыш, што Бог не пакінуў. І ты ўспамінаеш гэтыя гісторыі, да, і разумееш, што Бог быў з табой. І вот так вот нараджаецца вера. Ну а каму з нас хочацца праз такія гісторыі праходзіць? Ну, канешне ж, нікому.
Я не хочу дакладна і нікому не жадаю такога. Нікому не жадаю таго, што прайшоў ізраільскі народ. Вот ззаду фараон, спераду мора, пустыні, людзі паміраюць, вады няма, яды няма, невядома дзе тая зямля. Маісей на гару пайшоў, не вяртаецца, што цяпер рабіць? Нікому не жадаю такіх штук. Вот. І толькі праходзячы праз іх, яны ўмацоўваюцца ў веры. І Бог іх будзе 40 гадоў вот так вот. Для таго, каб яны сталіся народам веры, каб яны сталіся народам выбраным. Ну вот, чаму вучыць пустыня? То есть, казаў, і паказвае грэх, или таксама вучыць Богу верыць. Вельмі класны вобраз. Зрэшты, раю, нават гляну, ёсць па-руску такія кніжкі, у мяне там, паглядзеў наверх, там паліца просто у мяне, там кніжкі ёсць. Вось, Сільвано Фаусты, калі не памыляюся, ты езуіт, італьянскі, ці іспанскі, можа, езуіт. Вось, і каментары ягоныя ёсць да Евангеля. І, між іншым, Сільвано Фаусты цікава пісаў так, што пустыня для ізраільскага народа гэта дарога паміж рабствам, которое было ў Егіпце, і свабодай. Я асабіста паняцце свабода замяніў бы другімі тэрмінамі, таму што, ў прынцыпе, ён мае на ўвазе свабода, гэта зямля абяцаная, да? Але на пустыні людзі таксама адчувалі сябе свабоднымі. То есть иди ты хоть на все 4 стороны. Пустыня давала свободу. Поэтому я б не сказал бы, что пустыня это дорога помеж рабством и свободой. Я б сказал бы так, что, разумею думку Фауста, или просто пробую по-своему ее поправить, что пустыня для израильского народа это дорога помеж рабством и домом Айца Небесного, землей обетованной. Вот. И, так бы это сказал, да. И Фаусты пиша, что трэба моцна узненавидеть рабство, ад усяго сэрца узненавидеть свое рабство, свой грех, свой Египет, и трэба страшно прагнуть быть у доме Айца. И калі у тебе есть ненависть до рабства, і вось гэтая надзея і жаданне трапіць у дом Айца, тады пустыня будзе мець для цябе агромную вартасць. І без яе ніяк нельга. Нельга без гэтага вопыту пустыні перайсці з рабства у дом Айца. Фаусты кажа, калі гэтага прагнення няма дома Айца і калі няма ненавісці да рабства, то людзі не бачаць вартасці пустыні, яны ў ёй расчароўваюцца, і гэтыя выпрабаванні на пустыні яны нічога не дадуць. Калі ж ты бачыш вартасць, складаеш надзею, табе трэба рэальна ў дом Айца, ты хочаш туды, і ты ненавідзіш рабства, тады пустыня становіцца адзінай дарогай і самай каштоўнай. Это так, больш-менш, але мне это вельмі ўразілі гэтыя думкі Сільвана Фаусты. І яшчэ одна частка про пустыню. Вот так мне хацелася, правда, з этой нагоды, што Ян пачаў прапаведваць на пустыні, вот эту тэму ўвогуле падняць так. Пустыня для ізраільскага народа, вот этот вопыт, яны будуць яго вспамінаць, яны будуць святкаваць Пасху, яны ўвесь час будуць узгадваць у малітвах, у псалмах, у святах, вось это вобраз пустыні. І даволі хутка гэтая пустыня настанецца таксама таким вобразам натхняльным, назовем так это, для пророкаў. Вот, это вот такі другі мой эпизод. Значится, это я все разважаю значение духовной пустыни. То есть первое это контекст книги выходу, а теперь пустыня, другий эпизод, значение духовного пустыня, як вобраз для пророков. И у Евангелия от Матвея, тем самым, что мы уже читали этот текст, мы чуем такие слова про Яна. Гэта пра яго сказаў прарок Ісая, голас таго, хто кліча ў пустыні: падрыхтуйце дарогу пану,
простымі рабіце сцежкі яму. Сам жа Ян меў адзенне з вярблюджай воўны і скураны пояс на сцёгнах сваіх, а ежа яму была саранча ды дзікі мёд. Вось этот рацыон Яна, саранча, дзікі мёд, тая вопратка, для габрэяў, канешне, ён нагадваў прарока Іллю. Паводле прароцтва Малахіі, габрэі верылі, што Ілля павінен вярнуцца, бо ён быў узяты на неба на калясніцы вогненнай, ён павінен прыйсці, яны чакаюць Іллю. Христос кажа, што Ілля прыйшоў, будзе казаць пра Яна Хрысціцеля, Ілля прыйшоў, але з ім паступілі, як хацелі паступіць. Яго забілі. Вот. Для габрэяў это важна. І таму вот сам выгляд знешні Яна Хрысціцеля, ён павінен быў нагадваць Іллю, который жыў на пустыні, которого Бог туды давёў. Да? Вот. Яшчэ што важнае, да? З пустыняй нам Матвей, евангеліст Матвей, звязвае словы прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні, падрыхтуйце дарогу пану, простымі рабіце сцежкі яму. Я вам прочитаю Исаю, зараз, прочитаю Исаю, больше текст. Это с 1 верша по 3. «Утешайте, утешайте, народ мой, говорит Бог ваш. Говорите к сердцу Иерусалима и возвещайте ему, что исполнилось время борьбы его, что за неправды его сделано удовлетворение, ибо он от руки Господней принял вдвое за грехи свои, за все грехи свои. Глас вопиющего в пустыне. Приготовьте путь Господу прямыми, сделайте в степи стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизится, а кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. И явится слава Господня». Ну и так далее. Это контекст уже, як гучыць у Яна, у пророка Ісаі. До речі, цікавий момент буде, вот это все, что для пророков, то, ну чому я пророков взяв, да? Тому что для пророков пустыня, и она так само становится образом деяния Божьего. То есть, по-перше, Бог вывел з рабства египетского у зямлю абяцаную, вывел народ праз пустыню, и пророки пачынаюць разумець, что глобально проблема не вырашаная. Надалей живем у нашем духовном Египте, у рабстве нашей темноты, у рабстве нашего граху. И надалей пустыня – это актуальная дорога. Вось чему пророки чапляются за этот образ. Это не один Исаия будет чапляться, не один Малахия, да, то есть это многие пророки будут чапляться за образ пустыни, праз которую проводит Бог надалей. Не только проводил израильский народ, надалей вядзе, бо это духовная дорога. Так вот, гэты текст, который относит евангелист Матвей, гэты тэкст пророка Ісаі адносіць да Яна Хрысціцеля, параўноўваючы, што вот ён і ёсць, вот спаўняецца слова. Цікавы такі эпізод. Вот написано «Голас таго, хто кліча ў пустыні». У старажытнасці, у старажытнай габрэйскай мове не было знакаў пунктуацыі. Кропкі, коски і так далее. То есть слово ішло за словом. І ёсць версіі, ніколі про это не думаў, але вычытаў цікавыя каментары. Ёсць версіі, што по-рознаму гэты тэкст можна чытаць. Напрыклад, одна версія «Голас таго, хто кліча». Кропка. «У пустыні падрыхтуйце дарогу пану». То есть кліча невядома дзе, невядома хто, а дарогу пану павінны мы падрыхтаваць на пустыні. Мы павінны выйсці на пустыню і там рыхтавацца да сустрэчы з панам. Вот это одна версия. Другая версия, ну, вам простей будет, калі вы раптам будете текст перед вачыма мець. Это я читаю Матвея, 3 раздел, верш 3. Другая версия такая. «Голас таго, хто кліча ў пустыні, падрыхтуйце дарогу пану». Значыцца, нехта кліча ў пустыні. А мы уже дзекольвічы падрыхтуем дарогу пану. Ну и, конечно, адносіць да Яна Хрысціцеля, што ён кліча ў пустыні, пра гэта ўжо прарочыў Ісая, пророцтва спаўняецца, ён кліча ў пустыні, а мы павінны падрыхтаваць дарогу пану.
Карацей, версія класная просто і одна, і другая. І варта ўчапіцца і за одну, і за другую. І тое, што Ян кліча на пустыні, а другая версія, што голас ягоны кліча, а мы на пустыні павінны падрыхтаваць дарогу пану. Шикарная версія і та, і другая. Вот. Што яшчэ духоўнага на пустыні? Думаю, не выпадкова менавіта на пустыні Маісей, калі яшчэ не пачалася гісторыя з выхадам з Егіпта, менавіта на пустыні Маісей сустракае Бога. Калі ён забівае егіпцяніна, калі ён павінен будзе уцекаць, пакуль што ён адзін, там ён стварае сям'ю, ён жэніцца, да, і там недзе там пасучы гэтае быдла, гэтых авечак, ён бачыць, як куст не згарае. І там ён сустракае Бога. Это ўсё на пустыні. Да, от, чарговы вобраз такі духоўны. Тое, што прарочыць Ісая, як Матвей бачыць, у этом споўнілася слова ў Яне Хрысціцеля. Але многія кажуць, што, канешне, Ісая не думаў ні пра якага Яна Хрысціцеля. А Ісая, падобна як і іншыя прарокі, яны паказвалі, што на той час, калі служыў Ісая, ізраільскі народ быў у няволі Вавілона, у рабстве. І прарок бачыў, яму Бог паказваў, што гэта рабства скончыцца. І з няволі вавілонскай народ вернецца ў Ізраіль. І вернуцца як? Праз пустыню. Таму можна сказаць, што для прарока Ісаі вот быў этот важны эпізод, што вот эта дарога праз пустыню яна паўторыцца. Вельмі многія так каментуюць, да, што это Матвей убачыў, што слова споўнілася праз пры Яне Хрысціцелю, пра яго, што это было слово. Это Матвея версія. А многія бачаць, што Ісая думаў, бачыў гэтае вяртанне ізраільскага народа з рабства вавілонскага, зноў рабства, толькі ўжо іншае, да? Зноў ж у выніку граху, калі на тое пашло, бо па прычыне граху яны страцілі дзяржаву, па прычыне граху трапілі ў рабства, і зноў будзе гэтае вяртанне праз пустыню. Так каментуюць. Окей. Што яшчэ? Пустыня, вот этот вобраз духоўных прарокаў, яна таксама ёсць месцам барацьбы духоўнай. Поэтому нават думаць, што вот пойдзеш на пустыню, і там будзе так класна, Бог з табой будзе гаварыць. Цікава, што для габрэяў месца пустыні – это таксама месца абітання д'яблаў. Яны там ёсць. Таму грахі ўскладвалі на казла і адпускалі ў пустыню. Таму што там дзікія звяры, там зло. У габрэяў была такая свядомасць. І, напэўна, не выпадкова Христос перажывае спакушэнне ад д'ябла менавіта на пустыні. І, напэўна, не выпадкова 12 раздзел Апакаліпсы, который гаворыць пра жанчыну, якая змагаецца з д'яблам. Мы бачым у гэтай жанчыне вобраз касцёла і вобраз Марыі адначасна. І гэтая жанчына будзе схаваная на пустыню, кажа Апакаліпса, 12 раздзел, 6 верш. Но это пра тое, да, што пустыня – это таксама месца духоўнай барацьбы, а не толькі, што Бог са мной будзе гаварыць, і будзе ўсё ў нас прыгожа, і міла, і добра. Што яшчэ важнае ў пустыні? Ёсць вельмі класны тэкст, так, прарок Осія. 2 раздзел, 14 верш. «Посему, вот, и я увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее». Так Бог гаворыць пра народ. Ён пра сябе кажа, я з вялікай літары. Бог кажа я, а ее, тому что это як невеста. Народ в образе невесты, а Бог в образе жениха. Это в образе пророка Осии. И Бог кажа, я свой народ, который есть моей невестой, я увлеку на пустыню, потому что тут не будет подпорок, не будет идолов, не будете ерундой заниматься, будете глядеть только на мяне. Вот мы про это уже казали, что пустыня адрывае нас и засяроджвае на галоўным. И вот калі гэта будзе, Бог кажа, я буду гаварыць да сэрца маёй браніцы, да сэрца майго народа. По-другому не атрымаецца. По-другому увогуле варыянтаў няма. І, яшчэ там ёсць у Осіі
один тэкст. Ну, зрэшты возьмем 13 раздел, вершы 4, 5, 6. Саме там нечто про пустыню. «Но я Господь Бог твой от земли египетской, и ты не должен знать другого Бога, кроме меня, и нет Спасителя, кроме меня. Я признал тебя в пустыне, в земле жаждущей. Имея пажити, они были сыты, и когда насыщались, то превозносило сердце их, и потому они забывали меня». Что Бог каже? «Я признал тебя на пустыне, в земле жаждущей». То есть пустыня, між іншим, нараджає жажду. Ти адарваний від своїх ідолів, адарваний від своїх прив'язаностей, своїх клопотів, своїх залежностей, да, і тобі тошно, ти томишся. И Бог звертає увагу, да, вот эта жажда нарождается, да, твоих идолов уже нема, оказывается, ты пусты, оказывается, ты граховный, ты не таки там и пуп земли, оказывается. И вот эта жажда, она приводит до Бога. И, конечно, пророки, яны бачать эту духовную вартость пустыни, что Бог на пустыне, и Он ратує народ, да, и Он говорит до сердца, да, яны бачать эту такую мистичную духовную вартость. І нічого дивного, що християне одразу, в принципі, для їх пустиня сталася місцем нейким особливим. Уже ў 3 стагоддзі егіпетская пустыня, читаў некалі, што ніхто не ведае па сённяшні дзень, колькі тысяч людзей пайшло на егіпетскую пустыню, альбо колькі десяткаў тысяч такіх вось адшельнікаў жылі, таму што бачылі ў пустыні духоўны ідэал. Так нараджаецца манаства. Я розных аўтараў чытаў, і Карла Каретта «Лісты з пустыні», ну, на жаль, па-руску, на рускай мове, і тым больш па-беларуску, канешне, няма. Вось, такі вельмі відны, актыўны дзеяч, сябра папы рымскага, Яна 23-го, там, чалавек, который зрабіў кар'еру, і папа яго прасіў, нікуды не выязджай, он сабраўся, паехаў на пустыню. Ну, і вельмі класны вопыт ягоны. Раяць многія пачытаць, ніколі не чытаў, але пустыня Екатерины Калышкінай, ёйны вопыт, это руская баранесса. Ну, это толькі прыклады. На самой справе для хрысціянаў у той ці іншай форме вось этот вобраз пустыні, ці это ў пясках, ці это ў тундры, ці гэта ў тайге ў нейкай, да, ці это просто вот, ну, нейкі іншы спосаб, да, але ён ужо будзе мець значэнне. Нейкія высновы робячы, да, падсумоўваючы, сказаў бы так. Не шмат нам даюць гэтыя штучныя пустыні, як я ўжо казаў. Вось гэтыя тэмы аднаднёвых рэкалекцый, двухднёвых, забраць тэлефон. Канешне, нешта там, нейкі досвед, але самае каштоўнае – это калі цябе Бог пачынае выводзіць на пустыню, а ты не працівішся гэтаму па меры магчымасці там, да. Як па мне, это мой вопыт, это самае каштоўнае. І на пустыне найчасцей барацьба, на пустыне таксама праўда, як кажа пісанне, простымі рабіце сцежкі яму. На пустыне вораг душы чалавечай, там можна разгубіцца, там можна спужацца, там можна спанікаваць, але тут, на пустыне, вот вартасць пустыні гэтай духоўнай, тут ёсць шанец, што Бог праб'ецца ўрэшце да твайго сэрца. Як кажа Бог праз пророка Осию: «Увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее». Дай Бог, каб нам тема эта на корысть пошла, мне и вам. Похвален Иисус Христос.